Знаешь, как перископ с Дорогие друзья, всем привет. Команда аккумуляторщиков идет в логово человека, который подписал геноцидный проект аккумуляторного завода. Товарищ Лис, мы идем в ваш сарай. Здравствуйте. Согласно статьи СК Сосогона номер 175, фото и видеосъемка на охраняемом объекте, где установлен внутри пропускной и объектовый режим, фото и видеосъемка запрещена. Объектовый? Прошу вас удалить. Что удалить? Телефон В данном убрать. объекте осуществляется фото-видеосъемка только с разрешением управления. Право по Конституции избирать и распаўсюджваць информацию. Я вам И ваши внутренние распарадкі меня не Статья тычутся. закона об органах внутренних дел имеем право требовать от вас соблюдения внутриобъектового пропускного режима. Представьтесь, калі ласка, кто вы? Командир взвода Брестского областного управления, лейтенант милиции Романенко. Документ покажите, калі ласка. Так. Не бачу. Прозвішча. Вчера я записался к Романенко Сергей. Слухайце, гэта вы сказали ваш указ? Я сказал, как у нас прописано. Я разумею, я міліцыянт, Согласно инструкции, я міліцыянт. я не говорю, что вы милиционер. А якім чынам на мяне павінна распаўсюджвацца ваша інструкцыя? Она применяется на объекте, где установлен внутриобъектовый пропускной режим. Ну я гэтага не чытаў нідзе. Ёсць канстытуцыя, Пожалуйста, конечно. есть УВД у нас, можете обратиться там с разъяснением. Навошта мне, комментариев. слухайце, навошта мне звяртацца? Комментарии. Навошта мне ваша інструкцыя? Мне ваша інструкцыя не тычыцца ўвогуле. Я грамадзянін, я не міліцыянт. Я вас предупредил. Добра. Окей, раз такой коллизия, мог бы кто-нибудь сотрудничать? Паважаныя сябры, справа ў тым, што буквально учора прыйшла папера з міністэрства прыроды, з Мінпрыроды аб тым, што яны не могуць разабрацца ў гэтых паперах, якія ім перавяла торгово-прамысловая палата. То бок яны не могуць у гэтым разабрацца. То есть неграмотны юрыст Айпауэра можа разабрацца ў паперах там, а яны не могуць, цэлае міністэрства. Вось і гэта знак да таго, што хочуць зрабіць нейкія спробы пусканаладкі завода АКБ. І вось нас, як нас назваў кіраўнік краіны акумулятаршчыкаў, не запісалі Змітра Бекалюка на прыём да Барысюка. А Барысюк курыруе пытанне менавіта аховы працы. Барысюк, ён курыруе таксама цэнтр эпідэміялогіі, яго працу, там, дзе працуе наш паважаны доктар Зорге Геннадзь Радчанка. Вось, які вырашыў іспытаць, як раней фашысты іспытвалі свінцом у канцлагерах сваіх узнікаў, так? І Геннадзь падпісаў, нагадаю вам, Радчанка паперу аб будоўле акумулятарнага завода. То бок справа доктара Зорга жыве. Вось, і вось мы прыйшлі, каб паразмаўляць з Барысюком. Нагадаю вам, што Барысюк гэта чыноўнік, які жыве на нашы падаткі. Вось, і мы хацім з ім паразмаўляць. Жыве ён нядрэнна, вось, але ён, бачыце, агарадзіўся міліцыянтамі, а якія ад нас агароджваюцца нейкімі сваімі ўнутранымі інструкцыямі. І ім відавочна сказалі не пушчаць, не пушчаць. Ну добра, паглядзім. Яны мне забаранялі здымаць, бо гэта нейкі ахоўны аб'ект. Ну, шчыра кажучы, я не ведаю, каго тут ахоўваць. Мне кажется, у гэтым будынку, ну, вельмі вялікая канцэнтрацыя безглузнасці і тупасці. Вось. І не размаўляць з людзьмі гэта такі вельмі дрэнны знак. Ну, мы зараз паглядзім, калі нас пусцяць, не пусцяць, мы паразмаўляем аб гэтым пазней. Вы можете пакуль распаўсюджваць відэа не на. Раскажыце, калі ласка, што там на заводзе ідзе? Вы казалі, там нейкі идет моцная консервация, ці На это вы прикалывались? заводе. Я в понедельник заехала на завод где-то в 9:15, 9:20, ой, 8, 8:15, 8:20. Там уже 4 машины было, уже 4 было утром. Потом начали съезжаться люди. В итоге где-то в 10 и за забором машины ставили, и вовнутрь заезжали. Короче, где-то в 9:30 уже было 18 человек на заводе. Приезжала машина, госстандарты, будка такая, грузовик. Вот. И говорю, 18 человек было. Какая консервация? Что такое 18 человек на заводе? Приехала буквально за полтора часа. А Вот што вы думаеце на гэты конт? Ну, на гэты конт я думаю, что там не просто они консервируют, все равно там идет какой-то процесс производственный. Ну, что можно консервировать? Каждый день, кстати, каждый день столько же людей, 14-15 человек рабочих приезжает. Что это такое? Значит, там что-то не просто консервация. Консервация, я понимаю, консервация, ну что, там упаковали, запаковали, отключили, все. Что может делать 15 человек на заводе? Ну что там, что изменится? Сейчас девушка, ну, странная ситуация немножко. Просто по телефону сказали, что записали трех человек минимум. То есть Татьяна, Елена Александровна и я. А сейчас, ну, как бы нет, надо разбираться. Вот. То есть якобы, что строительство завода курирует КЛЕЦ. Ну, я такой бумаги не видел. Во всех ответах нет такого, что вот КЛЕЦ курирует. Не, ну, у нас жа пытанне да Барысюка, ён займаецца аховай працы, ён займаецца менавіта Ну, думаю, сейчас решится вопрос. Вопрос выеденного яйца не стоит, и не попадем. Слухайце, а як вы пракаментуеце гэты дакумент, які прыйшоў ад стройкі? А сейчас Сергей сейчас подойдет барышня. Нагадаю, што Астрейка провёл сногсшибательное расследование. Ну, то бок ён яго ўвогуле не правёў. За колонку спряталась. Стесняюсь, чтобы не было видно и не слышно. Паглядзіце, як колькі міліцыянтаў абараняе пакой туташніх чыноўнікаў, якіх мы кормім, і таксама кормім разам і іх. Вось глядзіце, колькі іх. І кожны атрымоўвае не менш, я думаю, за рублей 800. Праходзьце, праходзьце. Не бойтесь, гэта ж наша міліцыя. Ну, яна нас абароніць, як што. Вось гэта, вы бачыце, тут колькі дармаедаў у гэтым будынку і колькі іх яшчэ ахоўвае. А? Так, Зміцера куда-то подвели. Гэта любімы прыём фашыстаў раз'ядноўваць людзей. Вот гурт прыйшоў, яны пабілі яго там на тры гурты. І ўжо всё, моц падае. Бо кожны по отдельности ён значна слабей. Дзіму, да, Дзіма пайшоў там некуды. Бумажный ответ требует, что ненормально. Ну, что-то объяснили в двух словах, надо дать мне письменно или не письменно. Сябры, у меня оккупанты открышили А1 Волком. Ну, я ім не карыстаўся, бо ну, нармалёвы телефон, ён да них недасягальны. А гэты так у меня быў 20 гадоў. Той телефон, я яго так храніў, каб, ну, хто мяне там помніць, ну, мало ли, каб мяне знайсці можна было, бо ён з 2000 года, той телефон. Ну, яны сябе лішылі яшчэ адной крыніцы, маленькая няхай, бо я там плаціў абанентплату, але ж все роўно грошы праз Волком, это А1, шлі на утрыманне рэжыму. Ну, у них зараз не будзе і гэтага. Ну, мне гэты телефон усё роўна не патрэбны. Ось. Кажуць, Это и не збяднеюць. Ну, слухайце, калі ўсе перастануць плаціць там. Гэта цяжка выканана, але Усё да магчыма. гэтага і ідзе. А? Усё да гэтага і ідзе. Таму што я, напрыклад, у меня ёсць пытанні па падаткаабкладанню, ось, і я думаю ну, з гэтага года прыпыніць выплату падаткаў, бо мне незразумела, куды яны ідуць, і я вельмі хацеў бы ўбачыць арыгінал налогавага кодекса, бо я ведаю, што Блогер Уладзімір Цыгановіч, ён напісаў у падатковую інспекцыю з просьбай, каб яму даслалі арыгінал падаткавага кодэкса. І яму яго не даслалі. То бок, ну, разумееце, калі табе чагосьці не даюць, то бок не копію, ну, вось. І ён напісаў заяву, што ён прыпыняе выплату падатку. Бо яму трэба разабрацца, ну, куды, ну, як? Добра, Ну, але ж ты ходзіш у краму. Конечно, гэта, ну, НДС. Да, конечно, это І так далей. Гэта таксама, але гэта такія, ты ад іх вельмі ЖКХ. цяжка ад іх, ну, спрыгнуць. А калі, напрыклад, ты не маеш дамовы вот яны яму напісалі, падаткавыя, што яны з'яўляюцца юрліцом. А калі яны юрліцо, то паміж Ён не можа запытаць у іх? Не, нет, яны юрліцо. І калі юрліцо, то ён павінен плаціць падатак на землю, там, на нешта, ну, такое, каб з ім была дамова. А дамовы то з ім няма. А як так тады можа быць? Тады гэта не парадак. Ну, дамова, то бок ты юрліцо, ты такі чалавек, ты мне плаціш падатак, всё, такога ж няма. Ну так. Ну ось, а гэта ўжо парушэнне. І такіх парушэнняў вельмі шмат са стороны дзяржавы. Зразумела. Ось. Вельмі шмат касякоў са стороны дзяржавы, такіх вельмі, якія складана вытлумачыць. Всегда такая усиленная охрана. Или в исключительных, Комментариями УВД. или в исключительных случаях, когда люди Военная ходят тайна. по аккумуляторному заводу. Тогда четыре человека на входе. Якую работу? Я просто спрашиваю, всегда ли такая усиленная охрана? Обращайтесь в Брестский УВД Брестского облсполкома. У вас ніякай працы няма. Вы просто дарма траціце нашы грошы падаткаплацельшчыкаў. Ад каго вы абараняеце? Ад людзей? Сотрудника милиции на входе. Ад людзей абараняеце гэтых чынавенства гэтае, которое генацыд запусціла супраць берасцейцаў. Вось гэта вы робіце, гэта праца. Мы за гэта вам грошы плацім. Колькі у вас аклад? Скажите, калі ласка, товарищ прапорщик. Не будет. Жена карточкой пользуется, даже не знаю. А? Жена карточкой пользуется, даже не знаю. Ну. Не хочуць сказваць. Яны нядрэнна атрымоўваюць, можа, не так, як хацелі бы, бо зараз грошаў няма, нафты няма. Ім будзе крыху цяжэй, але не перажывайце, не 300 рублёў. Плюс яшчэ адзенне, вопратка, якая тоже каштуе шмат грошаў. Вось гэтыя все значкі, дазоры, якія ў іх, калі трэба, чамусьці нікога яны не пішуць, чы запіси губляюцца. Ось. А? Ну, калі трэба, то дазор не працаваў, селі батарэйкі, усё не працуе. Камеры абвешалі всё камерамі, як недзе здараецца. Так не, нельга взять запісы камер, не працавалі камеры, не ўключылі. Ну што, Зміцер? Не, у нас не примут. Единственное, что на Клецу уже бумагу нам дали, что нас как бы принимают. Ну, как бы Борисюк. Ну, Клецу цяжка, з ім вельмі цяжка размаўляць, бо у меня такое, ну, ён увогуле нічога не разумее, Клец. Не, ну я попросил, как её, Я читал его Андреевна, отказы. чтобы она подошла к Борисюку, уточнила, раз уже люди здесь. А может, написать бумагу, пусть они напишут, по какой причине они нас сегодня не принимают? Ну, может быть, заявление. Потому что как-то Чем обусловлено такой вот, ну, Потому что это все на словах. конечно. Не, на словах ім веры няма ніякай. Няхай все пацвярджаюць паперкамі, бо калі прыйдзе люстрацыя, то Пусть разъяснят, на паперкі какой будуць. причине, І по пусть какой скажут, что мы нас не пустили. Если нету, сейчас это в машину. Чего нет? Не, возьми, и ты будешь ходить. Ты заплатил податки свои, их тут павінна все быть. В машину ты пойдешь. А могу еще пройти? Бяры Написать, что мы по социальным вопросам, по демографическим в том числе. По ахове працы. И здоровья берасцейцаў. Эти вопросы напрямую курируют тот, кто ведет сегодня прием. Люстрацыя будзе. Люстрацыя будзе абавязкова. Лепш будзьце, спадары, вельмі акуратныя. Загадаў не выконвайце прыступных. Я хочу нагадаць также усім міліцыянтам і, ну, а стрэйкі ўжо позна нагадваць. Ёсць такі артыкул нумар 40 у крымінальным кодексе. Ну, вось, пра прыступныя загады. Хто заведама знае, што выконвае прыступны загад кіраўніцтва, ён належыць крымінальнай адказнасці. Вось. У нас гэта так крыху зафарбавана. Тыпа, ну вы ж ведаеце, як міліцыянты працуюць, да? Па нейкім заганам, па нейкім інструкцыям, якія ў іх там, да, или якія ім аддае кіраўніцтва. Вось. Катуюць людзей, збіваюць, там, выключаюць камеры, выбіваюць дзверы. Вось. Вы, міліцыянты, помніце, што рана ці позна за гэта прыйдзецца несці адказнасць. Загад павінен аддавацца кіраўніцтвам належным чынам пісьмова. Разумееце, так, а не так. Ідзі, ламані Пятрухіну дзверы там ці яшчэ што-небудзь. Ось. Учора, нагадаю, быў вельмі добры стрым на канале «Страна для жизни». Была такая вельмі файная размова з спадаром Севярынцам. Вось, уключыце. Там было шмат народу, і шмат аб чым цікавым яны размаўлялі. Вось Павел Севярынец, ён пісьменнік, палітык. Ну і, на мой погляд, вельмі годны чалавек. Вельмі добра разважае, мае годнасць, ён смелы чалавек і пацярпеў ад рэжыму, сядзеў там недзе, як Ленін у Шушанскім, ён сядзеў у нейкай вёсцы. Не помню, у якім раёне. Вось, паглядзіце, там 2 гадзіны, але такі вельмі інфарматыўны відос. Мне вельмі спадабалася, я глядзеў учора з захапленнем. Былі і пытанні цікавыя яму задавалі, ну, на кшталт таго, што будуць рабіць, калі прыйдуць да ўлады новыя ўлады. Вось, ну, зараз у грамадстве такія распаўсюджаныя погляды, я часто слышу, што калі раней казалі: «Ну а хто, як не ён», так, то зараз кажуць: «Да хто заўгодна, толькі не ён». Ну, я таксама нагадаю, што чалавек кіруе краінай, я уже збіўся з падліку, колькі гадоў. Пры ім вырасла нават цэлае пакаленне людзей, якія не ведаюць нікога іншага. Я, конечно, лічу, што гэта не парадак, так не павінна быць, максімум два тэрміны, бо куды нас завёл спадар са Шклова, мы все добра бачым. Ну, на мой погляд, мы ў дупе, таму што людзі з'язджаюць з краіны, працы няма. Вось, ёсць толькі мянты, падаткі і падаражанне ў крамах. І калі так будзе ісці далей, калі мы нічога не зробім ну, на гэтых выбарах, я не знаю, праўда, я сам там на ростанях, так, што рабіць, бо я не ведаю, ці байкатаваць, ці там прымаць актыўны ўдзел, то калі нічога не зменіцца, то застануцца толькі пенсіянеры і менты ў гэтай краіне. І все, адны будуць лавіць уже пенсіянераў, біць там, класці мордай у пол за тое, што они там перайшлі пешаходны пераход. Ну, я, конечно, так утрырую, крыху там згушчаю фарбы. Але вы бачыце, вось на армію у шэрым, якія носяць пагоны, нібыта яны з'яўляюцца афіцэрамі ці там прапаршчыкамі, бо звёзды — гэта, нагадаю, гэта гонар, гэта годнасць, гэта мужество. Вось, і звацца афіцэрам, ну, гэта ганарова. А вось, але якія афіцэры служаць у міліцыі, таксама я добра ведаю, пра гэтых я нічога не кажу, я іх не ведаю, а тых, з кім я сутыкаўся, цяжка назваць іх афіцэрамі, хаця ў іх на пагонах зоркі маёраў, падпалкоўнікаў, палкоўнікаў. Так, взять таго ж Астрейку з гэтым расследаваннем, ну, гэта просто ганьба. Я б на яго месцы пасля гэтага просто бы паклаў бы свой партбілет на стол і звёзды і зышоў бы. Я маю на ўвазе італьянскую даведку. Вось, што ён там нарабіў з ёй, гэта смеху варта. Паўгады расследаваць тое, што мы б з Кабанавым зрабілі б за тыдзень. Ось. А ён год это рабіў. Зараз про пячатку даследавання. Вот, а зараз ідзе расследаванне пра пячаткі, пра гэтыя плаваючыя. Ну, уявіце, і мы ім за гэта плацім грошы. І я змагу з упэўненасцю сказаць, што Астрейка жыве значна. Лепш, чым большинство из нас. Я не супраць гэтага, але ён павінен гэта неяк заслужыць сваімі справамі і отрабатываць гэта, а не то, што, ведаеце, як шмат хто з адвакатаў так бярэ грошы, а нічога не робіць. Ось, ну так вот, на мой погляд, і ён, типа, ну, его поставили, ну, з падазронасцю на нас глядзяць, думаюць, прыйшлі. Я нагадаю, хто толькі што далучыўся, сюда прыйшла частка грамадскасці, якую наш кіраўнік краіны назваў акумулятаршчыкамі. Вось, з той нагоды, што ад стрэйкі, прабачце, ад міністэрства аховы прыйшоў адказ наконт, ну, наконт гэтых італьянскіх дакументаў, якія нібыта дзе-то згубіліся паміж. Заходзьце, заходзьце. Вы іх не бойцеся, гэта міліцыя. Яны ахоўваюць нас. Значыцца, калі Стрэйка там даслаў перакладзены торгово-прамысловай палатай пераклад італьянскай гэтай даведкі, яна недзе згубілася, там было 400 лістоў, і вось зараз прыйшоў адказ, што она ўжо нібыта не згубілася, яна там была з кастрычніка, яна нібыта не згубілася, а не можа міністэрства аховы ацаніць гэта. Ну, вы разумееце? То бок юрысты Айпаура могуць ацаніць гэтую італьянскую справку, зрабіць яе, а цэлае міністэрства не можа. Ну, у прынцыпе, я не здзіўлён, таму што я ведаю такіх кадраў, якія там працуюць, працавалі, это Малкіна, якая выдала, як это называется, когда выдаюць, якая выдала ліцэнзію какому-то ПТУшнику, якія звазілі Зялёны Бор свінцовыя адкіды і а я вось не помню, Зіма, там прызнана экалагічная катастрофа? Ну, так вывозили оттуда. Не, але прызнана экалагічнае бедства на афіцыйным узроўні? А вот на официальном где-то вы Не, ну, у Димы трэба спытаць. Ось, там працуе чалавек. Слухайце, я забыў, як нашага міністра аховы здароўя, гэтага смешнага чалавека, у якога батарэйкі селі завуць. Ну, то бок, калі там работаюць такія кадры, то гэта і Худык, то гэта і как бы понятно, што яны просто, ну, ні ў чым не разбіраюцца, яны толькі могуць атрымоўваць грошы і выконваць там нейкія загады, якія ім загадвае. Не, я лічу, што тое, што яны не служаць людзям, не, то пакладна, но але яны прыносяць такі відавочную шкоду, ось, будуючы гэтыя заводы ў Светлагорске, Омскарбон, у Магілёве, Для у меня Берасці. очень показательный пример была Ия Малкина. Это просто, ну, фееричный пример служения Баблу. не Служение знаю, чему баблу. и кому. Этому золотому, Я подписал. золотому тельцу. Я могу подписать, Дима. Подпишите ко мне. Подписать. Так, я подписываю, мы написали заявление. Так, мы просим разъяснить, на каком основании нас сегодня не пустили. Выставили усиленный наряд милициянтов. Ось, і не пустили, написали. Ну, зараз мы выйдзем, паговорым. Не, ну і Малкіна гэта феерычная жанчына, і муж яе феерычны гранатамётчык, гэта добрая каманда, але я уважаю на то, што тыя, хто за нашы грошы нам не служаць, а робяць генацыд, гэта, ну, это не нашы людзі, карацей кажучы. Гэта тыя, хто захапілі ўладу і здзёкваюцца над людзьмі, а гэтыя заводы, яны напаўняюць іх кішэні баблом, і ім ўсё роўна на людзей, што будзе з намі. Але ж трэба памятаць, што ў самалёце не хопіць для ўсіх месца. Ну так. Нават у дзвюх. Самолет возвращают. Знаете, как возвращают? Да, Делами. Самалёты вяртаюць, як гэтых сахарных каралёў. Зараз ідзе перадвыбарная кампанія, і мы бачым, як, ну, ўсё як пры камуністах, то бок нічога не змянілася. Справа лекараў, справа сахарных заводаў. Вось гэта ўсё накіравана на людзей, якія глядзяць тэлевізар. Я, напрыклад, ну, шчыра кажу, тое, што зрабілі злачынства медыкі, гэта 100%, але чаму яны зрабілі? Таму што блізкі. Сваяк Лукашэнка кіраваў гэтай галіной Жарко, і яму ж нічого не было, наказалі крайніх, але людзям паказалі, як мы змагаемся. Але гэта пайшло на карысць грамадству, таму што я ведаю, што ўжо кампутары, нешта іншае, уже ідзе тэндар сярод звыклых юрліц і іпэшнікаў. Ось я гэта ведаю. Ну, напрыклад, там кампутары, яшчэ нешта. А раней было не. Мінздраў все закупаў, конечно же, па завышаных коштах. Ну, то бок, калі кампутар стоит 1000 даляраў, то яны куплялі яго, напрыклад, за тры. Ну і все было добра, і гэта потым аплочвалі жыхары, падаткаплацельшчыкі. Вось. А ў іх потым находзілі ў гаражах па паўмільёна даляраў. Вось. З цукравай справай таксама вельмі незразумела, таму што, наколькі я ведаю, гэтыя дырэктара сахарных заводаў павінны былі плаціць грошы наперод, то бок свякла яшчэ не вырасла, яны ўжо плацяць грошы, берут там нейкія крэдыты, то бок там все таксама вельмі мутна. Вось, але для людзей, якія глядзяць тэлек, там можа і добра ўсё тлумачыць. Ждём Зміцера і зараз на вуліцы паразмаўляем о делах наших бренных, о наших справах. Вельмі я таксама перажываю, што там тусуецца шмат народу, і вы бачыце, як красамоўна, як просто нагла дзейнічае iPower. Арганізоўвае нейкія там круглыя сталы, сам з сабой спрачаецца. Вось, паказаў, на наш погляд, мы гэта, мне здаецца, вельмі добра даказалі ў стрымах, сфальсіфікаваныя дакументы, печаці, ну, просто смеху варта, і яны набіраюць там ва ўсіх гэтых нейкіх людзей себе на працу. Вы вось разумееце, што атрымоўваецца? Нагадаю вам, што у Тацяны Фесікавай был шарык жыць, і за гэта ее затрымалі менты і утварылі ў яе хаце гамон. А гэтыя робяць, што хацят, і ім нічога, і гэта аб чым кажа? Аб карумпаванасці ўлады і гэтага свінцовага бізнеса. Ось. Вельмі добра, што завод яшчэ не працуе, але перамогі поўнай няма. Таму што, на мой погляд, там замешаны людзі з атачэння спадара са Шклова. Таму што не можа так быць. Сергей, але ж гэта паразумела, таму што тое, што адбываецца зараз з гэтым заводам, гэта вынік той працы, якая вялась 25 год з 94 -го года. І тое, што атрымоўваецца зараз, гэта вынік той працы. Калі гэта карумпаваная ўся сістэма, калі на месцах працуюць тых, каго назначылі, а не тых, каго павінен выбіраць народ, то гэта выніковая сітуацыя. Па-іншаму і не можа быць. Перад кім гэтыя начальнікі будуць адказваць? Перад тым, хто ім даў гэтую пасаду. І гэта не народ. Таму навошта ім прымаць народ зараз? Чаму яны павінны адказваць перад народам, калі народ нічога не вырашае? Ну, а чаму народ нічога не вырашае? Ну, таму што ён там, чаму ён не вырашае? Таму ж я патлумачу чаму. Таму што улада не належыць народу. Уладу захапілі у 96 годзе, калі разагналі парламент. Парламент. Вось, і з 96 -го года гэта быў, у 96 годзе гэта быў Пераварот. Сілавы захват улады, захоп улады сілавы. Вось, і атрымліваецца, што і краіна, і народ зараз у закладніках. Таму як можа народ нешта вырашаць, калі народ і ёсць закладнік той банды, якая захапіла ўладу? І тое, што зараз робіцца з гэтым заводам, ну а што вы нарэшце хацелі? А як яно можа быць інакш? Добра, што яшчэ не аб'ядналіся. з гэтым монстрам. І тады б Ну, гэта справа часу, мне падаецца. Але тады трэба разумець, што, акрамя таго, што зараз прыйшлі за здароўе, адбіраюць здароўе, гэта не толькі ў Берасці, гэта ж Не, конечно, я казаў. Вось. Але калі прыйдзе старшы брат, то яны забяруць не толькі здароўе, але і дзяцей. Каго яны пашлюць на На Сірыю, Так, ну, бараніць свае там Сірыя, куды інтарэсы. заўгодна. І пад нумарам будуць закапаныя. Але, Зміцер, я б яшчэ звярнуў бы увагу, што калі прыйдзе, я думаю, яны гэтага вельмі баяцца, наш старэйшы брат Валодзя, то яны ж не будуць тут кіраваць у гэтым аблвыканкаму. Тут не будзе ні лісаў Не, там, ну, ні. трэба глянуць, як гэта робіцца ва Ўкраіне. І апошні суд, які быў у Расіі, калі выносілі вырак пустой клетцы у зале суда чыноўніку з Украіны. Ну, все зразумела. Кім яны бачаць тых чыноўнікаў, якія зараз ва Ўкраіне ці тут, у Беларусі, у нас. І таксама тут же ўсё завязана ўлада на ягоных кашальках. То бок і калі гэтыя кашалькі перайдуць да Пуціна, то яны ўжо не будуць карміць там гэтых Але ж Караевых. Так, але ж гэта трэба чытаць гісторыю. Усё гэта было. І ўжо не раз. Калі сюды прыходзілі людзі з Расіі, а хто прыйдзе? Тыя, хто там наогул не патрэбныя. Ну так, Апошні адброс. будуць тут кіраваць нашымі выканкамамі. Таму тое, што зараз супрацьстаянне ідзе, гэта супрацьстаянне не толькі з гэтым заводам. За годнасць, за тое, каб застацца людзьмі тут. Вось таму мне не зразумела пазіцыя нашых людзей, якія, ну, падпісваюць, але не выходзяць. Няўжо настолькі гэта ўсё глыбока закопана? Думаю, так. Настолькі страшна. А мне не зразумела вось, шчыра кажу, пазіцыя ўсё ж такі чыноўнікаў. Як можна быць такім лайном? Як можна быць такімі здраднікамі? Чаму не зразумела? Гэтыя чыноўнікі назначены. Не, я кажу, а як вось свая там честь, совесть? То бок гэта ж как-то, ну, павінна быць, я лічу. Ну, не ўсё ж вырашаюць грошы. Як кажуць, честь, совесть. Не, а можа, Не, не. Не, а можа, гэта ў іх такі спецыяльны адбор, што яны самых такіх Сумлення. Самых бессумленных, самых такіх здраднікаў бяруць, якім всё пофігу. 70 год, больш за 70 год быў Адбор. адмоўная селекцыя. Вось, і гэта працуе далей. Ну так, то бок Ніхто гэта не змяняў. Шарыкаву пачуся. Тое, што адбылася у 90-х годах, 91 год до 94 года, гэта было зроблена за кароткі тэрмін, калі у нас да ўлады прыйшлі сумленныя людзі, нацыянальна арыентаваныя. Вось, але пасля першых дэмакратычных выбараў, на жаль, наши людзі, грамадзяне не здолелі Остаться грамадзянамі. Быць грамадзянамі. Засталіся грамадзянамі, але тая інфантыльнасць, якая у іх была, якая выхоўвалася дзесяцігоддзямі, зрабіла сваю справу. І людзі не зразумелі, што за людзі перад імі на выбарах, хто гэта і што гэта. Гэта папулізм і больш нічога. А больш ужо у людзей ніхто не пытаўся. 14 клещей с них вытащили сразу. І вось дзе тыя людзі, якія ў 94 годзе? Галасавалі за гэта. Ну. Дзе яны зараз? Не, ну я кажу шчыра, я першы раз галасаваў за Лукашэнку. Але тоже А я так не само. галасаваў, таму што я быў у школе, а потым у меня ніхто не пытаўся. Не, я разумею, але я вось тады быў не ў школе, а пасля войску, і я галасаваў, я помню добра, там, ну, я шчыра кажу, што я і не цікавіўся палітыкай. Бо я ж, ну, Інфантильнасць. Так. Бо я вырас пры Савецкім Саюзе, вось, і ўвогуле там все было рашано, выбары, там все у школе прыйшлі, панасілі плакаты. Ты не нес адказнасць за тое, што ты рабіў у 94 годзе. І вось за гэта і паплаціліся. Конечно. І зараз мне за гэта сорамна, але я пытаюся неяк сітуацыю выправіць з тым, што я раней быў інфантыльным і апалітычным, бо Добра, але дзе яшчэ гэтыя людзі? Няўжо адзін ты за гэта зразумеў пасля таго, як прагаласаваў? Не, я думаю, шмат людзей. Ну вось мне просто цікава, чаму людзі не разумеюць таго, што калі, ну, напрыклад, так гэты завод запрацуе, то пачнуцца хваробы дзяцей і будзе ўсё таксама, як было у відэа, што мы паказвалі у Ну, так. іншых краінах. Але ж мы і Чарнобыль перажылі. І Але зараз хто якая з тым анкалогія, сутыкнуўся. але зараз якая анкалогія. Ну дык вось, і тады менавіта людзі, яны выйшлі на вуліцы толькі тады, калі ў іх забалелі дзеці. Але хто іх вывеў? Яны самі выйшлі. Не, пра што? Я кажу пра свінец. А, Пра я свінец, ну, напрыклад, у Чарнобыльскі шлях. Сальвадоры, не, у Сальвадоры, там, у тых краінах, Але ж гэта калі ўжо незваротная это сітуацыя. уже незваротна, і тады яны выйшлі, і тады, калі супраць іх выставілі вайска, ім уже было ўсё роўна, таму што іх дзеці. Ну, а тут такая у нас у Берасці сітуацыя, што складаецца, што многія ведаюць, што кажуць, гэта будзе гамон только там з Тымава. А яны багацеі, вось, не, Мяне, іх мяне, так? Не, а да горада гэта не даляціць. І такое вот, такое меркаванне распаўсюджана даволі. Не мяне. Я даволі часта гэта чую. Ну. Гэта інфантылізм. Ну что, пошли? Пост можно снимать из четырех человек. Что? Я говорю, пост можно снимать. Да. Зміцер, нас зараз глядзіць 150 чалавек. Распавядзі, калі ласка. Ну, смотрите, значит, сегодня мы хотели попасть на прием к заместителю председателя Брестского УИК по следующим вопросам. Нам всегда говорили, что предприятие законсервировано. То есть нам Клец прислал в августе ответы, что идет консервация, что слиты все жидкости, все в порядке. Подтвердил так железобетонно Рогачук. В ноябре месяце все холодное, все законсервировано, таблички. Сейчас на завод приезжает от 18 до 20 человек. То есть приезжает больше, чем в ноябре месяце, чем в октябре. Каждый день. Мы пишем заявление, не было ответа. Сейчас только пришел ответ, что опять, оказывается, идут консервационные работы. И знаете, до какого времени? До марта месяца. То есть, получается, iPower обманул Клеца, обманул Рогачука о том, что уже завод законсервирован. Они опять что-то консервируют. А что можно консервировать, когда слил жидкость, остановил машины и все? То есть, по нашей неофициальной, но достоверной информации, еще раз подчеркиваю, неофициальный, завод готовится к пусконаладочным работам. Причем пусконаладку они будут делать, не пройдя экспертизу. И мы сюда пришли спросить, насколько готовы брестские областные власти контролировать это, незаконный запуск завода. Как вообще работают там люди, на основании чего они туда приходят? Завод не введен в эксплуатацию. Что 20 человек каждый день там делает? Вот. Второй момент, что наконец-то вчера мы получили ответ из МВД. Ответ из МВД по итальянской справке. Прояснилась ситуация. Значит, документы поступили в Минприроды все-таки, поступили. И Минприроды 13 февраля дала ответ. Ответ, ну, оцените сами. Документацию, поступившую с Италии, переведенную на русский язык, не смогли оценить. То есть не смогли оценить и дать анализ, соответствует итальянская справка правде или нет. То есть вдумайтесь, Юнкевич, эколог с первой аккумуляторной компании, смог оценить и сделать выжимку. Из этой проектной документации. А целые эксперты Министерства природы и охраны окружающей среды не смогли оценить за 3 месяца. Хотя там оценивать очень легко. Есть источники выбросов, есть количественные показатели, есть сколько они работают. То есть умножая и сравнивая с той таблицей, они не смогли оценить. То есть либо у нас экспертов нету вообще, либо они действительно поняли, что итальянская справка подделка, и если они сейчас напишут правду, то есть получится так, что Минприрода вообще ничего не контролирует, раз, а во-вторых, незаконно подписала государственную экологическую экспертизу. Вот. И хочу еще раз сказать брестчанам, каждый день туда приезжает 18 человек. Каждый божий день. Вот. И что они там делают? Нет. Но я еще раз, нет информации. Но самый главный момент, что по нашей неофициальной информации, они готовятся к пусконаладочным работам. Машина еще что-то. Да, кстати, мы написали заявление, Госстандарт приезжал. То есть, вдумайтесь, на неработающее предприятие, которое законсервировано, приезжает лаборатория Госстандарта с весовым измерительным оборудованием, которое приезжает для того, чтобы померить, сделать все замеры по техпроцессу. По техпроцессу. То есть оно приезжает и измеряет количественный состав пасты, электродных пластин. То есть на неработающем предприятии этой лаборатории делать вообще нечего. То есть она измеряет продукты производства. А второй момент, что каким образом государственная структура может туда приезжать, когда он официально не введен и ЛИСом подписано указание о приостановке всех строительных и монтажных работ. То есть людей успокоили, и сейчас они хотят втихаря начинать по Фридману действовать. Запустим, а там посмотрим. Ну, нас сегодня просто не пустили. То есть 24 числа мы записались. А вчера я хотел дополнительных людей дозаписать, сказали, что нет, записывайтесь к ЛЕЦу. Мы записались к ЛЕЦу, но здесь я запись не отменял. Мы пришли сюда, и нас просто сказали, что, вы знаете, данные вопросы, которые мы хотим поднять, данный человек не курирует, Борисюк не курирует. У меня вообще вопрос, откуда секретарь знает, почему Борисюк что курирует, не курирует, когда Борисюк уже с нами разговаривал по аккумуляторному заводу и приглашал снова на встречу. И вопросы, которые мы по труду хотели задать, касаются непосредственно его демографической ситуации, касаемо его. То есть все боятся, но очень плохая ситуация с тем, что он завод сейчас бесконтрольно эксплуатирует, как минимум эксплуатирует здание, не введенное в эксплуатацию. То есть 18-20 человек приезжают в рабочей одежде, они ходят. Что они там делают? Ни одна структура не приехала, а лаборатория Госстандарта это вообще, это выше всяких похвал. То есть на неработающее предприятие приехала лаборатория, то есть, которая делает замеры готовой продукции, то есть составы, проверка технических карт, то есть когда идет изготовление какого-то продукта, то есть есть контрольные точки, так называемые, которые подлежат проверке. Вот она их приехала проверить. Как вам? На неработающем предприятии законсервированном, которое законсервировано с ноября месяца. Поэтому вводят в заблуждение и, как говорится, рано брестчане успокоились, что они победили. Еще победы нет. Еще победу надо заслужить и достичь ее. Ну как-то так. Ну завоевать, да. Завоевать. Усё? Да. Шаноўнае спадарства, усё. Дзякуй, што былі з намі. Помните, что люди, которых мы кормим, которые живут на наши падаткі, яны здраднікі. Яны хочуць задавіць нас, загенацыдзіць гэтым свінцовым заводам. Помните пра гэта, памятайце. На гэтым я з вами развітваюсь, шаноўныя сябры. Просто мир, свет складзены так, что не все то, что мы воспринимаем, как, например, ну, на примере сына своего приведу, милицию, да, он говорит: «Папа, милиционеры это герои». Ну, пока я ему ничего не говорю, кто такие милиционеры. То же самое и те люди, которым мы платим налоги, которые якобы работают на наше благо. Они работают на свой карман, они работают на себя, но не на нас. Мы для них просто исходный материал, который они готовы травить свинцом. Прощайте, всего доброго. До новых встреч.